что пробачает людей за грехи. Иисус, тримає в обіймках Твой криш і мой, аж дорогу пішти. Серця Христа, повне болю, для нас палає чистою любов'ю. Серця Христа, повне болю, одночасова згорає з любові, згорає з любові. Ісус, скрижала, глядись на мені, у серце моє. Ранить своєю любов'ю і робить подобним до серця свого. Серця пробитого годиной, что пробачает людей за грехи. Иисус, тримає в обіймках Твой криш і мой, аж дорогу пішти. Серця Христа, повне болю, для нас палає чистою любов'ю. Серця Христа, повне болю, одночасова згорає з любові, згорає з любові. Серця Христа, повне болю, для нас палає чистою любов'ю. Серця Христа, повне болю, одночасова згорає з любові, згорає з любові. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амин. Ласка Пана нашого Єсуса Христа і любов Бога Отця, і єдність Духа Святого нехай будуть з усіми вами. И с Духом Твоим. Дорогие браты и сестры, переживаем час Великого посту, и сегодня 4-я неделя Великого посту, традиции костела называется літара. Вось так само обозначается таким колером літургічных шат, колер радости, правда, святла. И менавіта гэтая нядзеля, яна ўжо дае нам адчуваць прадсмак таго, што ў хуткім часе будзем святкаваць, а менавіта Пасху Христову, Вялікдзень. Вось таму няхай наше сэрца таксама напаўняецца удзячнасцю Богу за тое, што Ён усцяж клапоціцца пра нашае збаўленне, усцяж дае нам гэтую ласку удзельнічаць у святой імшы, усцяж вядзе нас па жыцці, клапоціцца пра нас як любячы Айцец, каб мы трывалі на дарозе нашага збаўлення. Падчас гэтай святой імшы малюся за парафію, за вас, парафіяне, просячы Божае благаслаўленне. Вось няхай Бог сапраўды багата адоруе вас усімі патрэбнымі ласкамі, каб вы не стаміліся любіць, не стамляліся чыніць міласэрнасць, да якой асабліва сёння нас заахвочвае літургія слова, сённяшняе Евангелие. Былі людзьмі яднання, паяднання, міру. Перапросім Бога за наши грахі, каб годна удзельнічаць у гэтай святой ахвяры. Споведаюся Богу всемогутному
І вам, брати і сестри, хто зграшив я вельми, думкою, словом, учинком і занедбанням. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу, святейших, завсюди Панну Марію, усіх ангелів і святих, і вас, брати і сестри, моліться за мене, до Пана Бога нашого. Нехай змилується над нами Бог усемогутний, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Молимся. Боже, Ты про Своего Сына спрадвечное Слово яднаешь с собою род человечий. Дай, просим, каб со щирой отданностью и с живою верой люд христианский шел насустрач великодным святам, праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, які с Тобою живей владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Аминь. Читання книги Єсуса Навіна. У ті дні Пан сказав Єсусу Навіну: «Сьогодні зняв я з вас ганьбу єгипетськую». И разбили сыны Израиля лагерь у Галгале. И увечері на 14-й день месяца яны святкавали Пасху на Ерихонской равнине. И на другі день Пасхи ели с плодов гэтай земли праснаки и пражанное зерне у гэты ж день. А манна перестала падать на другі день пасля таго, як яны стали есці з плодов земли. И не было больше манны у сынов Израиля. И ели яны ў гэты год плен земли ханаанской. Это Слово Божие. Покаштуйте і убачте, який добрий єсть Пан. Покаштуйте і убачте,
Читання другого послання святого апостола Павла до Коринтянаў. Браты, калі хто ў Христе, то й новае стварэнне. Даўняе мінула, вы сталися новае. А ўсё ад Бога, які праз Єсуса Христа паяднаў нас з сабою і даў нам служэнне паяднання. Таму, што Бог у Христе паяднаў з сабою свет, не зважаючы на грехі людзей і даючы нам слова паяднання. Таму ад імя Христа мы з'яўляемся пасланцамі, як бы самога Бога, які заклікае праз нас. Ад імя Христа просім, паяднайцеся з Богом. Бо таго, хто ведаў граху, ён учыніў грахом замест нас, каб мы ў ім сталіся справядлівасцю Божай, гэта Слова Божае. Дякуємо Пану Богу. Хвала Тобі, Словом Божаєм. Хвала Тобі, Словом Божаєм. Стану і пойду до батьки моего і скажу йому: Отче, я сгрешил супроть неба и перед Тобою. Хвала Тобі, Слово Божає. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія Павла для Луки. Хвала Тобі, Пані. У той час наближаліся да Єзуса ўсе мытнікі і грэшнікі, каб паслухаць яго. А фарысеі і кніжнікі наракалі, кажучы: «Ён прымае грэшнікаў і есць з імі». Але Езус расказаў фарысеям і кніжнікам наступную прыпавесць, кажучы: «У аднаго чалавека было два сыны. Малодшы з іх сказаў бацьку: Ойча, дай належную мне частку маёмасці. І той падзяліў паміж імі маёмасць. Праз некалькі дзён малодшы сын забраў усё і ад'ехаў ў далёкі край, і там растраціў сваю маёмасць, жывучы распусна. А калі ён аддаў усё, настаў вялікі голад у тым краі, і ён апынуўся ў нястачы. Тады пайшоў і наняўся да аднаго жыхара гэтага краю, а той паслаў яго на свае палі пасвіць свіней. Ён жадаў напоўніць жывот свой стручкамі, што елі свінні, але ніхто не даваў іх яму. Апамятаўшыся, ён сказаў: «Колькі наймітаў бацькі майго маюць удосталь хлеба, а я гіну тут з голаду. Устану і пайду да бацькі майго і скажу яму: Ойча, я зграшыў супраць неба і перад табою. Я ўжо не варты называцца тваім сынам. Прыймі мяне, як аднаго з наймітаў тваіх». Ён устаў і пайшоў да свайго бацькі. А калі быў яшчэ далёка, убачыў яго бацька ягоны і зжаліўся, і, пабегшы, кінуўся яму на шыю і пацалаваў яго. А сын сказаў яму: «Ойча, зграшыў я супраць неба і перад табою. Я ўжо не варты называцца тваім сынам». Бацька ж сказаў слугам сваім: «Прынясіце хутчэй найлепшую вопратку і апраніце яго, і дайце пярсцёнак на руку яго і сандалі на ногі. І прывядзіце адкормленае цяля і зарэжце. Будзем есці і весяліцца, бо гэты сын мой быў памерлы і ажыў, прапаў і знайшоўся». І пачалі весяліцца. А старэйшы сын ягоны быў на полі, і, калі вяртаючыся, падышоў дадому, пачуў музыку і танцы. Паклікаўшы аднаго са слугаў, спытаўся: «Што гэта такое?» Той адказаў яму: «Брат твой вярнуўся, і бацька твой зарэзаў адкормленае цяля, бо атрымаў яго назад здаровым». Ён разгневаўся і не хацеў уваходзіць. Тады выйшаў бацька ягоны і пачаў прасіць яго, але ён адказаў бацьку: «Вось я столькі гадоў служу табе і ніколі не парушыў загаду твайго. Але ты ніколі не даў мне нават казеляня, каб я павесяліўся з маімі сябрамі. А калі вярнуўся гэты сын твой, які змарнаваў тваю маёмасць з распусніцамі, ты зарэзаў для яго адкормленае цяля». Ён жа адказаў яму: «Дзіця, ты заўсёды са мной, і ўсё маё тваё. А цешыцца і весяліцца трэба было таму, што гэты брат твой быў мёртвы і ажыў, прапаў і знайшоўся». Гэта слова Пана. Хвала Тобі, Христе.
Дорогие, переживаем реколлекции, но уже самый финиш, правда, апошняя, скажем так, реколекційная великопостная імша. Ось, не апошняя імша ў гэтым касцёле, канешне, но але рэкалекцыі таксама маюць свой час, свой пачатак і канец. Ось, і гэта важна. Таксама заўсёды пачынаць пэўную справу і таксама умела яе заканчваць. І вось на працяг гэтых рэкалекцый Бог таксама прадбачыў для нас такія чытанні, вось, дзе мы чулі пра мытнікаў і фарысеяў, правда? Вось, здаецца, у пятніцу было чытанне пра фарысея, які маліўся ў святыні, і пра мытніка таксама, які не меў адвагі нават падняць галаву, а фарысей маліўся такім спосабам, што проста займаўся самалюбаваннем, хваліў, вось, які ён, як не тыя грэшнікі, там, мытнікі, тыя несправядлівыя, правда, які маладзец. І вось такая малітва фарысея, у двухкосе, канешне, малітва. Вось, яна паказвала, што фарысей-то і Бога не патрабуе яго ласкі, не патрабуе, правда, нейкага прабачэння ад Бога. Вось, настолькі ён асягнуў нейкую такую ступень стабільнасці, правда, нейкай самаўпэўненасці, што вось зусім сэрца не шукала гэтай Божай любові. Вось так, як і сёння. Мы чулі гэтае доўгае Евангелие, але уступ быў такі, што да Езуса наблізіліся людзі, мытнікі і грэшнікі. Але далей што? Але Езус расказаў фарысеям і кніжнікам наступную прыпавесць. Наблізіліся мытнікі і грэшнікі, а слова кажа, але Езус фарысеям сказаў гэтую прыпавесць. Чаму фарысеям? Здаецца, людзі, якія рэгулярна былі ў святыні, рэгулярна маліліся, рэгулярна складалі паводле права і прадпісанняў ахвяры. Былі такія рэгулярныя, салідныя, адказныя, выконвалі ўсе рэлігійныя абавязкі. Але Езус бачыць, што ім чагосьці не хапае. Вось з іх боку бачыць шмат асуджэння. І ўвогуле незразумення таго, як дзейнічае Бог, як дзейнічае яго любоў. Бо можа быць так, чалавек можа не разумець, як дзейнічае Божая любоў, правда? Вось сутыкаецца чалавек з пэўнымі сітуацыямі жыццёвымі і задае сабе пытанне: Божа, а дзе ж ты? Няўжо ты вось менавіта так мяне любіш, што спасылаеш на мяне, як мы часта кажам, такія кары? А ці гэта да канца пакаранне? Ці гэта да канца вось Бог цябе хоча расчараваць чымсьці, вось нейкі прыгнёт цябе уводзіць тваю сям'ю, правда? Вось я вучыўся з адным разам клерыкам, маім сабратам капуцынам у семінарыі. Вось мы прайшлі ўсю семінарыю, але ён марыў выехаць на місіі. Ось, і 7 год назад ось гэты малады святар, капуцын, ён памёр. Здарылася сапраўды бяда. І браты нашы праводзяць місію ў Габоне, ў Афрыцы. І перад тым, як туды паляцець, ось, да, яны адбываюць падрыхтоўку. Вучацца мовы, бо это быўшая французская калонія, там фактычна размаўляюць на французскай мове, ось у Габоне, ў Афрыцы. Вывучаюць мову, пазнаюць культуру. Вось, таксама рыхтуецца да тых кліматычных умоў, якія там пануюць. І это адбывалася ў Францыі таксама, да, вось гэтая падрыхтоўка. І ўжо быў канчатковы этап гэтай падрыхтоўкі, і Пётр Хейну, гэтага брата звалі, ён перажываў рэкалекцыі. Вот так, як мы сёння. Такія свае святарскія рэкалекцыі, падрыхтоўчыя. І перажываў у французскіх Альпах. І там такі быў яшчэ кляштар, досыць знакаміты, здаецца, Камідулаў, правда? І вось ён запрагнуў падчас гэтых рэкалекцый яшчэ праведаць вось гэты кляштар. І вось ён выйшаў у гэтых гарах, ішоў і праўдападобна памыліўся шляхам. І не туды звярнуў проста. І там прайзашоў, як то кажуць, абвал снега, і яго засыпала, і ўсё. І ён замёрз да смерці. Конечно, трагедыя для родных і блізкіх. Ось, правда. І задаешся пытанне, чаму так? Чаму так? Чалавек жа хацеў дапамагаць людзям, выехаць у Габон. Ось там патрабуюць святара, людзі патрабуе касцёл, душпастыраў, правда? Вось. І ты таксама задаешся пытаннем, ну, аддаеш гэта ўсё Богу. Бо цярпенне гэта таксама, ведаеце, таямніца, усяго табе святар самбоны не растлумачыць пра тваё жыццё. Але вельмі важна, каб ты гэтае жыццё умеў пражыць таксама з Богам, аддаць гэтую праблему яму, адкрыць сваё сэрца шчыра. Правда, Божа,
як гэта разумець? Асвяці мяне. Асвяці мяне. Бо я не ведаю сваёй слабасці, я не ведаю гэтага. Ось, это будзе прыгожа вельмі. Это будзе прыгожа. Это, ну, я ні ў коім разе не хачу неяк дражніць кагосьці, правакаваць, правда, але у такім сэнсе, што бачна, што чалавек сапраўды з верой перажывае гэтую праблему. Ось, бяда не адвяла яго ад Бога, бо людзі часамі, правда, адыходзяць ад Бога. Адыходзяць, сутыкаюцца з праблемамі, ось, кідаюць касцёл, бо кідаюць Бога, уже перастаюць верыць у споведь, у нядзельную святую імшу, у малітву ранішнюю вячэрнюю. Здаецца, што Бог іх расчараваў. Яны мелі такія планы прыгожыя на жыццё, а Бог іх расчараваў. Яны так маліліся, так прасілі, і Бог іх расчараваў. Так вось пытанне пра тое, а ты сапраўды да Бога малюся? Ты сапраўды ось у сваёй малітве казаў: Божа, а на ўсё твая воля. Ну, бо вера у Бога — гэта калі ты, да, маеш нейкую ідэю, маеш вось нейкі план, правда? Штосьці бы хацеў, але ты кажаш: Божа, твая воля. Вось так, як мы кожную малітву падчас імшы святой, правда? Вось я цяпер малюся калектай. Праз Хрыста Пана нашага, і вы сказалі, што? А што это такое? Як это тлумачыцца слова? Пераклад амен. Няхай станецца так. А што стане? Так, як ты хочаш, Божа. Да, ось так. Малітву, як вы асабіста прыватна дома моліцеся, да? Вы ж заўсёды заканчваеце амен. Да? Амен, што азначае? З габрэйска, да? Што? Няхай станецца паводле тваёй волі. Сэнс гэтага слова, аднаго слова. Вось, правда? У нас специфіка нашага языка, нашай мовы такая, што перакладаецца гэта некалькімі словамі, да? Амен. Божа, прашу, каб моя дачка туды і туды паступіла, згаварылі ойча наш, згаварыла ойча наш, вітай, амен. Але і што? Альбо я амен інфантыльна выказваю, так, павярхоўна, і все-таки кажу: не амен, а по-моему амен. Не, амен, ты кажаш амен, да? Твоя воля. Твоя воля, Божа. Бо магчыма, можа здарыцца так, што гэта не прывядзе твоё дзіця да шчасця. Альбо нейкая іншая справа, якую ты даручаеш Богу. Да? Бо ты ж верыш, што Бог найлепей ведае, як цябе да шчасця прывесці. Ён найлепей ведае жа, правда? Ён жа любячы Айцец. Ён не можа цябе звесці, ну, у нейкае пекла. Ну, не можа звесці цябе. Правда, ён не такі. Але ёсць у жыцці выпрабаванні таксама, да? І зноў жа вяртаемся да іх. Ёсць гэтае выпрабаванне, ёсць наступствы граху, якім мы жывём. Мы, людзі, і свет, у якім мы жывём, правда, заранены першародным грахом. Наступствы гэтага граху такія, што мы маем схільнасць да злога. Правда, і зло праяўляецца ў гэтым свеце праз нейкія падзеі, катаклізмы, стыхійнае бедства, правда. Ось людзі ваююць паміж сабой, канфліктуюць. Гэта ёсць наступствы граху. Але ёсць той, хто перамог гэты грэх. Ёсць той, хто ахвяраваў сваё жыццё за нас на крыжы. Ёсць той, вось, каго мы так будзем моцна святкаваць, нашага ўваскрослага Хрыста ў хуткім часе. Ось, і справа тым, ці мы сапраўды для сябе адкрываем гэтую вялікую любоў Бога да нас. Евангеліст Іоанн кажа, што Бог так палюбіў свет, што аддаў Сына свайго адзінароднага, каб кожны, хто верыць у Яго, не загінуў, але меў жыццё вечнае. Бог, Айцец, ахвяраваў свайго Сына. Ось, ці я адкрываю гэтую Божую любоў на крыжы. Ось гэта таямніца крыжа, у якую углядаюся, правда, каб зразумець таямніцу свайго крыжа. Бо, ну, так ёсць. У жыцці кожнага з нас ёсць свой крыж. Правда? У маім жыцці ёсць мой крыж. Калі мой тата памёр, якому было 32 гады, а мне 7 гадоў. Майму брату 6, а маме 30, правда? Это была ёсць і па сённяшні дзень таямніца крыжа маёй сям'і. Мой крыж. Брата Віталія, правда? Ёсць іншыя яшчэ крыжы, правда? Але хочам іх перажываць, гэтыя крыжы, разам з Хрыстом, разам з ім знесці, бо крыж можа змяжджыць, можа прыбіць, калі яго несці без Хрыста,
І тады, праўда, што чым мы займаемся? Асуджаем, праўда, шукаем крайніх, той сёй вінаваты. Можа, ён і вінаваты, але што далей? Ну, будзеш ты ўсё жыццё крыўдзіцца, праўда, ўсё жыццё ты будзеш насіць гэтую злосць, гэтую пыху, бо пыха яна праяўляецца ў тым таксама у непрабачэнні. Ты забіраеш сабе права судзіць чалавека, да? Забіраеш сабе права. Не пакідаеш суд Богу, а забіраеш сабе права. Ось. Права нішчыць гэтага чалавека у сваіх думках, у сваіх сэрцах, праўда, ненавідзець яго. Ось это вельмі цяжка, канешне, для нас усіх. Памятаю аднаго маладога чалавека, якая сямейнага чалавека. Ось, але там цёшча так знішчыла, так уплывала на сям'ю, што яны развяліся таксама. Цёшча памерла. Ён гэтую абіду, гэту крыўду на эту цёшчу насіў доўга. І я кажу, слухай, ну, гэта все равно, это ты спакой не знойдзеш, пакуль не прабачыш. І жыццё сваё не палепшыш. З'ездзіць надо на могілкі да гэтай цёшчы, і скажы ёй это слово, я цябе прабачаю, і прабач мяне таксама. Да? Вельмі важна закрыць гэтай справы, все, не вяртацца. Да. Не вяртацца да гэта. Просто. Бо ну, это такая вельмі хитрая, такая д'ябельская спакуса. Да, не прабачаць гадамі, дзесяцігоддзямі. Да, вось две дачкі, правда, бацькі падзялілі маёмасць. Падзялілі так, што адной нашмат болей пакінулі, а другой нашмат меней. Та, якой нашмат меней, вось па сённяшні дзень не віншуе, не тэлефануе, ўжо не 1 год і не 5. Не размаўляюць, правда, крыўда. Магчыма, не хапіла лагоднасці. Ну, справядліва ў нейкай ступені, правда? Ну, ёсць дачка, якая апекавалася коштам свайго здароўя, хворай маці, правда? Вось, ну, і адудзячыць хацелася маці, бацькам за вось гэтую такую служлівасць, за яе любоў, за яе клопат, правда? Пакінуць за ёй там дом, там нешта яшчэ нейкую маёмасць, правда? Вось, быць такімі справядлівымі, ну, з аднаго боку так, але вось гэта прывяло да расколу. Магчыма, і не хапіла зрэласці таксама і нейкай цвярозай ацэнкі таго, як сябе павяла малодшая дачка, што не заангажавалася ў апеку бацькоў, да? Ну, але вось часамі, да, у нас такія праблемы, правда? Такія праблемы ў нашых сем'ях цянуцца гадамі, а вось паміж роднымі і блізкімі, што там казаць там пра суседзяў, ці там пра яшчэ кагосьці, пра калегаў на працы, правда? І вось, але хочам з гэтага выходзіць, бо гэта да нічога прыводзіць проста. Стварае яшчэ большае цярпенне. Так не павінна быць, канешне. Але з гэтым трэба прыходзіць да Езуса. Бо чалавек часамі не ў састаянні, не мае сілу прасціць, нават самых блізкіх. Настолькі глыбокая рана, правда? Вось прыйсці да Езуса, папрасіць, Боже, дай мне гэтай сілы прабачыць. Прабач мяне, што я не магу, што ў мяне нема сілы. Да? Ось так, як вучыць гэтай любові фарысею і кніжнікаў у гэтай прыпавесці Езус Христус, адкрываючы аблічча свайго айца, як айца міласэрнасці любові. Вось гэта гісторыя марнатраўнага сына, да? Які ўзяў маёмасць, усё распусціў, правда, давёў сябе да ручкі, так што еў тое, што давалася свінням, гэтыя стручкі, і ўрэшце рэшт зразумеў, што не, трэба вяртацца да хаты, трэба вяртацца да айца, папрашу яго прабачэння, стану слугою, вось, і гатовы працаваць як слуга, даглядаць там, не знаю, скот, нешта яшчэ, каб толькі вярнуць сабе хоць больш-менш гэтую годнасць. І бачым рэакцыю гэтага айца. Ён здалёку бачыўшы, пачаў радавацца. Даў яму перстень, адзенне, ось сімвал годнасці, вярнуў яму годнасць, вярнуў яму сыноўства. Ось, правда? Ось, і сказаў, забіць цяля і будзе весяліцца і радавацца. Ось такі ёсць Бог. Да, такі Бог запрашае нас таксама ўсю такую міласэрнасць уваходзіць, мець, перажываць гэтую гісторыю нашага жыцця, кожны сваю, таксама ў Божай любові.
Вось таму няхай гэтае слово, якое мы з вами слухаем, праўда, оно сапраўды нас натхняе да таго, каб мы трошкі глыбей спаглянулі на свае абставіны, на ўсе свае крыўды, непаразуменні, якія дзесьці там з намі адбываюцца. І што мы рабілі? Навярталіся. Гэта ёсць навяртанне. Змяняю сваё сэрца, якое так прызвычаілася, правда, да чагосьці, так доўга-доўга. Вось адкрываю на Божага Духа, на Божую любоў. Вось час Вялікага посту – гэта сапраўды час выпрабавання. Вельмі важна зразумець, што выпрабаваць сябе – это не ўзяць штосьці, што мне лёгка даецца, але тое, што цяжка даецца, правда? Я, магчыма, спатыкнуся до конца, не вытрываю ў часе Вялікага посту. Можа, не адзін раз не вытрываю, да? Але вось сам факт змагання, выпрабавання, выпрабоўваю сябе. Мне гэта каштавала. Я пазнаў цану гэта сваёй слабасці, да? Вось. Пераглядзець нейкія пэўныя практыкі, да? Увесці, можа, новыя. Вось сёння там даваў прыклад такі, што магчыма, больш маладыя людзі ведаюць, што такое Домінус, правда? Ось Домінус, піцерія, да? Сеть піцерій Домінус. Сёння такі прыклад там казаў. Том Менеген, творца гэтай сеці піцерій Домінус, это вельмі багаты чалавек, мільярдэр амерыканскі, уплывовы чалавек, але які прайшоў таксама праз сур'ёзныя цяжкасці. Ён, будучы малым дзіцём, страціў свайго айца, памёр тата, маці не спраўлялася з выхаваннем дзяцей. Вось, жылі вельмі скромна, бедна. Вось, і ў пэўным моманце яна Тома аддала ў прыют, якім апекаваліся сёстры феліцыянкі. Вось, у гэтым прыюце ён атрымаў добрую адукацыю, быў выхаваны па-хрысціянскі. Вось, і калі ўжо стаў дарослым чалавекам, таксама адкрыліся вось гэтыя яго здольнасці арганізатарскія, правда. Вось, ён стварыў гэтую сеть вялікую, стаў такім мільярдэрам. І ў пэўным моманце ён дзеліцца такімі сваімі такімі перажываннямі, гісторыяй сваёй. І калі ён вучыўся, сёстры прывучылі яго чытаць духоўную літаратуру. Ён не перастаў чытаць. Будучы нават такім чалавекам досыць уплывовым, пры статусе ён не пераставаў чытаць духоўную літаратуру. І ў 1989 годзе яго трапіла ў рукі кніга Льюіса «Проста хрысціянства». Яна так яго, гэта кніга, захапіла. Вось гэта там багаслоўскія праўды, пэўныя прыклады, якія ён там адкрыў для сябе, так пераасмысліў, да. Што гэта кніга сталася натхненнем да таго, каб адкрываць Божыя намеры і планы, якія Бог здзейсняў таксама рукамі гэтага чалавека. І вось ён вырашыў прадаць свой бізнес, гэтай сеть, гэтых піцерый Домінус, і на гэтыя грошы пабудаваў універсітэт Аве Марія і адвакацкую школу, дзе вось вучыліся высокакваліфіцыраваныя юрысты, і школу Аве Марія. Да, гэта чалавек пераасмысліў тое, як ён верыць, як ён разумее эўхарыстыю, як ён разумее пабожнасць марыйную. Вось, і на дадзены момант гэта чалавек, які штодзённа ў касцёле на імшы. Штодзённа, не кожную нядзелю, а штодзённа. Штодзённа на ружанцы моліцца таксама, да. Вось, ну так дзейнічае Бог, да, кнігу. Я памятаю таксама, яшчэ перад семінарыяй там у рукі мне трапіла кніга Маріі Стікко пра святого Францішка Асіскага. Вось, і таксама я, прачытаўшы гэтую кнігу, такія пытанні ўзнікалі, што так можна верыць, так можна любіць Бога, людзей, так як святы Францішак. Так, такая перазагрузка, трансфармацыя такой пэўнай свядомасці таксама, да? Ось таго, як дзейнічае Бог рукамі іншых людзей, да? І, напэўна, мы таксама сустракаем гэтых людзей, якіх Бог нам дзесьці падсоўвае, правда? І вось іх опыт веры альбо нейкія добрыя ўчынкі нам дапамагаюць, раз'ясняюць нейкую таксама сітуацыю жыццёвую, з якой мы там змагаемся, правда? Бог так дзейнічае. Бог так дзейнічае. Добра, дарагія, няхай сапраўды Бог дзейнічае ў нашым жыцці, яго любоў, адкрываем гэтую бязмежнасць Божай любові, Божай дабрыні. Няхай яна сапраўды дапамагае нам узрастаць у веры, узрастаць у тым, што добрае, пераадольваць вось тыя моманты цяжкія, з якімі змагаемся.
То есть уметь пробачить, уметь отпустить, уметь яднаться, мириться в сям'і з мужем, з жонкой, з дзецьмі. Правда, уметь адстаяць тое, што добрае, існае, христовае, хрысціянскае. Да гэтага Бог нас сёння запрашае. Амин. Вызнаем нашу веру. Веру в Бога и Отца усему. Всяго бачнага і у адзінага Пана Єсуса Христа, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага, перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзінасутнага Айцу, кого ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба, не ўцелавіўся ад Духа Святога, Дзевы Марыі, і стаўся чалавекам, крыжаваны таксама за нас, Пілаце, запрошаны і пахаваны, і на трэці дзень воскрос, подле Пісання, зышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвалі, судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, як з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сыном належыць пакланенне і хвала, і прамаўляў праз прарокаў веру адзіны свят-каталіцкі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў, воскрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Да Бога, які выводзіць нас з цемры граху і адорвае сваім святлом, узнясём з верою супольныя малітвы і просьбы. Молюся за той касцёл, каб ён указваў людзям шлях да Бога, Створителя і Пана усяго стварэння. Цябе просім. Молімся за спаведнікоў, каб яны з любоўю настаўлялі грэшнікаў і вялі іх да крыніцы ласкі і жыцця. Цябе просім. Молімся за тых, хто кіруе дзяржавамі, каб яны дапамагалі ўсім занядбаным і пакрыўджаным. Цябе просім. Молімся за людзей, якія знаходзяцца ў палоне дрэнных звычак, каб з дапамогай Божай ласкі яны атрымалі моц, патрэбную для адновы свайго жыцця. Цябе просім. Молімся аб ласцы, добрай споведзі для тых, хто удзельнічае ў велікапосных рэкалекцыях. Цябе просім. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай эўхарыстычнай ахвяры, каб аднаўленне абяцанняў хросту ў Вялікую суботу зрабіла нашае хрысціянскае жыццё больш сталым і адказным. Цябе просім. Усемагутны Божа, Ты сам вылечваеш нашыя слабасці і паказваеш шлях да сапраўднага шчасця. Учыні просім, каб мы заўсёды былі верныя Табе праз Хрыста Пана нашага. С неба нам
Моліться, брати і сестри, щоб мою вашу ахвяру прийняв Бог, Отець усемогутний. Хай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, так само на користь нам. Милосердный Боже, мы за радостью приносим Тебе дары на ахвяру, якая нас оздоровляє. Покорно Тебе просим, да поможи нам з глибокою вірою і належною пашаною складать її за збавлення всього світу, праз Христа Пана нашого. Амин. Пан з вами. И с Духом Твоим. Угору серці. Узносим и до Пана. Подякуєм Пану Богу нашому. Угодно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збававенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Ён святло, якое прыйшло на свет, каб кожны, хто верыць у яго, не хадзіў у цемры, але меў святло жыцця. Праз сакрамент святого хросту ён вызваляе нас з цемры граху, каб мы былі дзецьмі святла. Таму неба і зямля спяваюць Табе новую песню хвалы, і мы з усімі хорамі анёлаў праслаўляем Цябе, разом з імі ўсклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, осанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана, осанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана».
Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обещай в смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и шагаем Твоего престя хвали. Успамінаючы смерці з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Панай Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе, пра Сына Твайго Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча усемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе векі вечныя. Аминь. Просім Айца Нябеснага, каб адпусціў нам грахі і захаваў нас ад злога. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего, что дневного, дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, али избавь нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашы, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Пане Езу Христе, Ты сказаў апостолам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. И с Духом Твоим. Перадайце ближняму знак супакою. Багаранку полоши, я
Вось баранак Божий, вось той, хто бере на себе грахи свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Сльози з твару майго витираєш моєсу слови, з ноди мені промовляєш про серця Босір, твоє скрижані забуду ніколи, Божа, кольки тобі причиняю я болю, большая, чем криш, большая, чем смерть, большая, чем крик, чем мой боль, я прошу, супокой меня, огорни меня, не покинь меня, Иисус мой. Шлях свой, повний упадков тобі я відкрию віру. Зможеш ти змить всіх своєю кривьою тяжко, будь істин не услід за тобою, дай мне досталь напиться любовью твоею. Любовь большая, чем крик, большая, чем смерть, большая, чем крик, чем мой боль, я прошу, супокой меня, огорни меня, не покинь меня, Иисус мой. Иисус Христе, Спасца свету, дай мне сила нести крыш, слово правды, веру щира, дай мне, Божа, ласки Твоей. Иисус Христе, Спасца свету, дай мне сила нести крыш, слово правды, веру щира, дай мне, Божа, ласки Твоей. Молимся. Боже, Ты освятляешь кожного человека, які на гэты свет приходить. Освятли наши души зянем Твоей ласки, каб думки наши были згодны с Твоей волей, и каб мы ширым сердцем Тебя любили праз Христа Пана нашего. Аминь.
святый Арханёля Михалия, При нас узмагании, будь нам обороной, супроть покусов и пастырь злого духа. Покорно просим, нехай вознишить ангел, князь войска небесного, Царь Божий, як сатану, інших злих духов, які нас душа снують по світі. Присядьте, послухаем объявы. Святая Мша у Столбцах у понедельник у 18 годин, у аўторак и сераду у 9 годин раніцай, у чацвер у 9 и 18, у пятницу у 18 годин, у субботу у 10 и 19. У нядзелю Святая Мша, як звычайна, у 11 и 18 годин. На гэтым тыдні першая чацвер, пятница и суббота месяца. Набажэнства першага чацвярга, калі молімся о пакліканнях да Божай службы, адбываецца ў 17 гадзін. У 23:00 на працягу адной гадзіны адбываецца так званая святая гадзіна, калі молімся так, як пан Езус у садзе аліўным. Набажэнства першай пятніцы ў 18 гадзін крыжовы шлях, пасля яго заканчэння святая Мша. Фатімскі ружанец у суботу ў 18 гадзін. Сёння о 11 гадзіне віншавалі нашага пробашча ксяндза Ігара з днём нараджэння. Жадалі яму Божага благаслаўлення у рэалізацыі яго вялікіх планаў, у яго іх заўсёды шмат. Але гэтая дзейнасць служыць усім нам, усяму касцёлу. Дзякуем за ахвяраванні на касцёл. У ларку ёсць малітоўнік «Ойча наш», часопісы «Ава Марія» і «Наша вера». Набывайце, калі ласка, каталіцкую прэсу. 5 красавіка адбудзецца пілігрымка ў Буцлаў. Буцлаў – гэта юбілейная святыня, бо цяпер перажываем юбілейны год. Можна атрымаць за ўдзел у святой мшы ў юбілейнай святыні адпаведныя адпусты. Аўтобус паедзе са Стаўбцоўскага аўтапарка, мае 47 пасадачных месцаў, разам са стаўбчанамі едуць вернікі на Лібацкай, Хатаўской і Дзераўнянскай парафіі. Запісацца на пілігрымку аўтобусную можна ў ларку і пры гэтым скласці адпаведныя ахвяраванні. Працягваецца ў касцёле нашым велікодная акцыя. Валанцёры парафіяльнай супольнасці «Карітас» запрашаюць да ўдзелу. Можна набыць вырабы, якія змешчаны на паліцы насупраць ларка, гэта вырабы самаробныя, альбо можна самому прынесці штосьці зрабіць сваімі рукамі, і хтосьці таксама набудзе гэта, і такім чынам ахвяры, якія можна будзе здабыць дзякуючы гэтай акцыі, пойдуць на падарункі дзецям з асаблівасцямі развіцця, маладым інвалідам і насельнікам Мікалаеўшчынскага пансіяната. У панядзелак валанцёры з загадчыцай аддзялення сацыяльнай рэабілітацыі Аллай Шыдлоўскай арганізоўваюць майстар-клас па вырабе паштовак з маладымі інвалідамі, якія наведваюць згаданае аддзяленне ў фізкультурна-аздараўленчым комплексе. І напрыканцы хацелася б падзякаваць брату Віталію Мандаронку за тое, што гэтыя дні быў з намі, праводзіў для нас рэкалекцыі, хтосьці слухаў тут у касцёле, спавядаліся таксама вернікі, хтосьці слухаў, дзякуючы трансляцыі па Ютубе. Перадайце прывітанне вашай манаскай супольнасці братоў капуцынаў у Мінску, якой вы з'яўляецеся настаяцелем. І ўжо цяпер жадаем вам радаснага свята пасхальнага і далей несці вернікам гэтае слова, што Бог іх любіць, не гледзячы ні на што, і чакае, як нас, як марнатраўных сыноў, у свае любячыя абдымкі. І такі кніжка гэта бонус, і тут яшчэ ліст парафіяне вам напісалі. Шчыра дзякую ксяндзу Кірылу, што ад свайго імя, ад імя пробаша скіраваў гэтыя падзякі. Вось я таксама са свайго боку дзякую за эту магчымасць прапаведаваць вам Слова Божае і таксама разам з вамі перажываць гэты час рэкалекцый
вось адкрываць нанова для сябе Хрыста, яго любоў, якая бязмежная, правда. Вось. Таму няхай сапраўды гэтае слово, якое абвяшчалася, яно прыносіць плён у вашых сэрцах, у вашым жыцці, у вашых сем'ях, вось, у вашай парафіі, каб сапраўды людзі навокал бачылі гэты светач, якім з'яўляецца кожны з вас, вось, умелі узбуджаць у іншых альбо нараджаць у іншых таксама зацікаўленне, нараджаць, быць такім імпульсам, вось, які будзе чалавека сапраўды іншага натхняць да Бога, да гэтага касцёла, правда, бо такім ёсць гэтае нашае хрысціянскае пакліканне, дзяліцца ім таксама, не толькі для свайго добра перажываць, вось пэўныя такія духоўныя практыкі альбо практыкаванні, якімі з'яўляюцца рэкалекцыі, навукі рэкалекцыйныя, вось магчымасць прыступіць да святых таінстваў, сакраментаў, але таксама несці пазней гэтага Хрыста, якога мы так пазналі, якога прынялі глыбака ў нашыя сэрцы, несці яго іншаму чалавеку, абвяшчаць сваім жыццём, правда, яго любоў, яго міласэрнасць. Гэтага вам жадаю і запрашаю. Таксама запрашаю вас, дарагія парафіяне горада Стоўбцы, вось парафіі святого Казіміра, да нас у госці, у Копішча, Новая Баравая. У нас там у нашым касцёле рэгулярна адбываюцца канцэрты. Там на нашай, уже не старонцы, а Фейсбуку з назвай вось касцёла святого Францішка Асіскага можна там пабачыць эту праграму гэтых канцэртаў, які адбываюцца ў выходныя дні, асабліва ў нядзелю. Можа, хтосьці б хацеў бы пабываць у іншым касцёле, напрыклад, у нас у Копішчы, у касцёле святого Францішка, на святой імшы, і яшчэ вось так перажыць пэўную эстэтыку музычную, скажем так, да, вось насыціць сябе такімі музычнымі прыгожымі момантамі, вось паслухаць Баха, напрыклад, да, вось Бах гучыць, альбо іншыя такія творы класычнай музыкі, да. Вось запрашаем вас. Вось дзякую яшчэ раз вам за добрае слово, за ваши молитвы, вось, да, і за тое, што вы проста ёсць. Вось, так што цаніце адзін аднаго. Это я вам жадаю. Прымем Божае благословенне. Пан з вами. И с духом твоим. Няхай благословить вас Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. Идите у супокои Христа. Дякуем Пану Богу. Фабіяні, наш чудотворця, став печені оборонця, нам шлях збавлення покажи, край наш от лиха бережи. Фабіяні, наш чудотворця, став печені оборонця, нам шлях збавлення покажи, край наш от лиха бережи. Фабіяні, наш чудотворця, став печені оборонця, нам шлях збавлення покажи, край наш от лиха бережи. Боже, Ти прославляєш життєвий шлях вибраних слугаў Твоїх, які побожним євангельським життям і відданим служенням поширали серед братов і сестер познання ім'я Твоєго святого, обвіщаючи Слово Твоє і уділяючи святые сакраменти. А дари ласка й хвали алтара слугу Твоєго отця Фабіяна, заступника Стовпецького, який своєю опекою допомагає нам зрозуміти знаки володарства небесного на землі і обороняє нас і нашу айчину від нападків злого духа. Прос Христа, Пана нашого. Amen.